не затрымліваць. Хочу згадаць падзею, якая адбылася ў тым годзе. Год таму загінуў вельмі мужны чалавек, гэта Андрэй Зельцер, які процістаяў гэтай бандыцкай групіроўцы, якая захапіла ўладу. Ён узяў у рукі абрэз і ён защиціў, захаваў сваю сям'ю, свой дом. Ён зрабіў такі ўчынак, які дастойны настаяшчага мужчыны, настаяшчага беларуса. Бандыты уварваліся ў ягоны дом, ён узяў яго і защиціў. Вось. І год таму мы былі пад амбасадай беларускай за тое, што мы выступілі ў защиту Андрэя Зельцера, падтрымалі яго, былі заведзены 3 крымінальныя справы. Так вот, ведаеце, насколько спалохалася тая бандыцкая ўлада. Ён паказаў ім, што яны тоже павінны баяцца такіх людзей, як Андрэй Зельцер, такіх у нас